все-таки розповів про таке видання. Ольга, я тебя щиро віншую. Я лічу, що книжка просто видатна. І в ogóle, то, чим ти займаєшся, я лічу, що це такий маленький подвиг в умовах, наших білоруських умовах. Вельми стильовая книжка, вельми пригожа, респект видавецтва «Голіафа». Вот, и вельми файная поэзия. Я думаю, что поэзия достойная, и мы все просто можем гонориться, что у нас есть поэтка такого уровня. И это невысокие слова, я насамрэч прихильник твоей творчести и лечу, что книжка атрымалась, она вельми целостная. И, между іншим, вот тут мало, может быть, сегодня твоих читачів, я скажу так, у нас на фестивале «Промова» лидеры по продажам книжки — это «Черные марки» и «Хома» Кристина Бандерина. Так что, ну, читач не делать, он просто ховается по кутках. Тому я думаю, что где-то подъезд белорусской литературы, и вот те, кто пришли, это так само тут самые лепшие люди, и ты, кто пришел, яны еще больше себе подкрываете и будут подкрывать. На самой справе, Ольга, пиши далее, вот, только древо, ну, пошкодую разом, але книжки буду выдавать. Дякую тебе за твою творчество. Я хочу сказать, что у нас сегодня ведется трансляция, тому до нас виртуальная глядачі, я думаю, долучиться так само. Это будет досить широкая аудитория. Тому, мабуть, нова книжка, нова з'ява, нечто новенькое, что пришло в этот свет, она наилепей будет представлена текстом из этой книги у виконання автора, тому я прошу Ольгу трохи почитать. Я быццам слова, што жыве у даданым умовы, прымірае сусветы, пажаданы, магчымы і верагодны, калі б і хаця б і толькі б, бы сабака, што ніколі не выходзіць з дому, а сядзіць паслухмяна на ганку і чакае, пакуль прыйду я і скажу: гуляць. Я кепская гаспадыня, дазваляю цягнуць сябе ў розных кірунках, і ўвогуле мне такія стасункі не падабаюцца. На павадку гаспадар і служка, яна цябе б'е, а ты ад яе залежыш, і называеш гэта вечным каханнем. Полюсы і магніты, процілегласці прыцягваюцца. Навошта стасункі людзей гэта фізіка і геаграфія? Лепш як у мове. Словы злучаюцца, утвараючы тэксты жыцці бясконцасці, гладкія, ладныя, кутныя і нязвыклыя, але магчымыя, без барацьбы і знішчэння, без дакладнага вылічэння, дзе ёсць правілы і выключэнні, і няма павадка. Мабуть, что, трохи почитаю, трохи погутарим, так? Ось, я запрошую всіх долучитися до гутарки. Твій вірш, який Ольга прочитала, він насамрэч утримує в собі такий цілий, можна сказати, не шерох, так, а такую, как бы, повесть, такую... Ланцюжок. Ну, вот, не ланцюжок, а букет. Сенсом, так, які розходяться з нейкай кропкі у самых розных кірунках, які недзе паміж сабой звязаны, але яны вельмі далёка потым сягаюць у абсалютна розныя прасторы. Я так, адразу вылучыла тут лінгвістычны бок, і побач з гэтым бок камунікацыйны бок, сувязі бок гаворкі з кімсьці, кому фармальна адресаваны верш, да каго ён звернуты ці не звернуты чытачы, тут будуць самыя розныя, з якіх кожны па-свойму гэты тэкст успрыме. Акрамя таго, ёсць і іншыя тут кірункі, думкі, таму я думаю, што буду Ользе задаваць пытанні. Усіх вас таксама, дарэчы, далучацца запрашаю, таму што магчымасць пагутарыць з аўтарам кнігі і
і атрымаць адказы на нейкія пытанні, калі паэзію чытаеш, просто яна настолькі шмат сэнсавая, настолькі сапраўды там усё так разгаліноўваецца, што часам хочаш пачуць, а што думае з гэтай нагоды аўтар. Не факт, што ён адкажа, я думаю, вось гэта. Але пагутарыць, абмеркаваць гэта з аўтарам заўсёды цікава. Таму я задам першае пытанне. Вось назва нашай вечарыны сёння «Свет як воля». Так, вось гэтае пытанне волі, гаспадара, павадка таксама ў гэтым вершы прысутнічае. І, можа, вось я з гэтага і пачну. Як ты разумееш волю, як у вершах хочаш яе падаць? Што ты хочаш, каб чытач вынес менавіта адносна волі, пытання волі? Мне, напэўна, трошку цяжка казаць пра волю з крытычнага пункту гледжання, таму што гэта моя тэма лінгвістычная, тэма маіх даследаванняў, і мне здаецца, часам, калі я працую, быццам бы выключаю нейкую адну частку галавы, выключаю іншую, і я думаю, што не сакрэт для ўсіх, хто займаецца любымі даследаваннямі, неважна, в якой галіне, што калі пачынаеш пра нейкі феномен нешта чытаць, чым больш ты чытаеш, тым больш тобі здаецца, што ты менш пра яго разумееш. І часам здаецца, што добра было б ведаць толькі адно вызначэнне ў слоўніку, і ўсё, і далей не лезці, таму што пасля тых кіламетраў кніжак і старонак, што я прачытала пра волю, мне вельмі цяжка думаць, таму што, канешне, тут ёсць і адразу, калі мы кажам пра волю, узнікае пытанне сілы волі, і яны вельмі часта нешта і мысляцца так разам. Ну, калі мы разглядаем волю менавіта як інтэнцыю нейкую душэўна-матывацыйную, таму што ў беларускай мове, як і ў некаторых іншых славянскіх мовах, воля яшчэ мае значэнне свабоды. Вось, але я не разглядаю гэтыя складнікі, канцэнтруюся вось на гэтым. Воля як жаданне альбо імпульс. І вось у савецкія часы, скажем так, адсутнасць волі трактавалася заўсёды як нейкі мінус, і нават са свайго дзяцінства мяне так выхоўвалі, што вось я мушу заўсёды праяўляць такую стойкасць і быць спартанкай, там, не плакаць, вось, пра гэта таксама ёсць ў гэтай кнізе. Вось, ну і бязвольны чалавек, ён заўсёды лічыўся такім бесхарактарным, да, вось, за знакам мінус адразу. І маючы такі, ну, в чымсьці драматычны досвед, я, канешне, не зусім ведаў, як мне ставіцца да гэтай волі, тому што з аднаго боку гэта быццам бы вось, ну, такое жалеза, мне бачыцца так. А з іншага боку, ну, без яе нельга. І, канешне, яна можа спрацоўваць і пазітыўна, і нават уже размаўляючы са сваім паэтам, добрым сябрам Моханом Рана, это ён піша на хіндзе, але жыве ў Вялікабрытаніі. Вось нейкія такія цяжкія часы, калі там сумневы, ці што, ён заўсёды кажа там practice your will. Вось што проявіць падыход. Да, прояві волю. Я спрабую проявляць. Как бы ведали Микола Коляник. Скажите, пожалуйста, воля, она же все-таки належит кому-то, да? Кому на ваш погляд належит? И я и закрыть питание. А коли она комусь належит, то якая у вас где-то такая вот градация. Дякую. Судовне питання. Але я вже відчуваю себе на обороні докторської ситуації. Ви ж самі почали казати про волю. Так, і гэта одна... Я навіть, видите, коли це розглядала... Ти рекламували волю. Я потримала. Я навіть думала робити класифікацію, некую такую, сходячи на вітер того, що кому-то правдиво это воля належить, или кто является носителем этой воли, и потому что то, что мы теперь, ну, скажем так, я разглядаю
воля, волевыявлення у світі модальності, і там і свої штуки. І для мене була проблема в тим, що насправді воля може заходити від самого чоловіка, вона може заходити від інституції, вона може заходити від іншого чоловіка. І тут проблема в тим, що у мові це проявляється, ми часто можемо сказати, робіть щось супротив волі, да, по примусі. І тоді знову ж вилазить таке питання, наскільки воля і примус, а примус це чиясь інша вже воля, коли отримується. І, шмат таких ось речей, відказуючи конкретно на ваше питання, що вона може бути, заходить від абсолютно різних суб'єктів, індивіду і інституції, суб'єкту держави. Я ще так скажу, скажите, значит, у вас воля это только человечная вера, так? Ви розглядаєте як чоловічну віру, а космічну ви розглядаєте космічну боську волю. У этой такой случилось. Мне чомусь здається, коли ми почнемо зараз розмовляти про Бога, ми про волю розмовляємо. і про універсум, мені здається, що там нечто інше. Вам здається, ці... Конечно, мне здається, я ж не веду докладно. Добре, це отдельное питання. Дякую. До речі, я хочу додати, що мова, вона, коли береться некое слово у мові, так, з його значеннями усіма воля, це якраз таке слово, у якого вельми шмат значення, причому значення вельми такі широкі, вельми ёмісткі поняття, які одним словом позначаються. Ось, серед гэтых поняттів у нас скорочена форма імені поетки. Тому тут абсолютно різні можна проводить параллели, але мне здається, що вершах Ольги, це моє ураження, тільки мой такий досвід внутрішній, але мені здається, у вершах Ольги якраз ось це значення, вони якби розмиваються, перетасовуються, переасенсовуються, і, можливо, навіть про це додається нечто ще, але ось це справді неоднозначність, то, що такого однозначного ніякого повного відказу просто нема, вона робиться не безотказною. Вона справді ось некий такий статус набуває, ось то, що має правильне існування. То, що існує, вельми упевнено і може бути ось таким. Я просто долучуся, бо мені так само це питання зацікавило. Дякую. Можливо, справді часу у нас не так шмат, а питання йомісті отримаються, бо справді тематика віршу буде така. Вона на це питання наводить. Тому я зовсім інше питання постараюся задати зараз. Що у новій книзі принципово нове? Мне здається, що в этой книге я дозволила себе то, чого не дозволяла раніше. По-перше, це пишеться тема так званого поетогенезу, коли я дозволяю себе казати і про цю Божу и поэта, и поэтку, и поэзию. Ранее для меня это было немыслимо, мне завжди здавалося, що це не так, не ведаю, мне это дивно для мене було. Ось чомусь гэтым разом, може бути, тому що тема, я думаю, Дмитрий не випадково значит, что это довольно цельная книжка, она справді написана была в один период, и это первая моя такая спроба зробити книжку такою справді цілісною, не з різних віршів, як я звичайно роблю. Там, я напишуся, і потім ти їх збираєш, там, так, не думаючи особливо, там, я принаймні, так. А ця книжка, наоборот, я, коли її рихтувала, у мене вже були написані там, полову іншої книжки, але я принципово не хотіла їх мішати з этими, тому що вони для мене складають один такий пласт драматичний доволі. Але ось в яким, може бути, справді розкриту травму, я дозволила собі розкрити некі теми, ці моменти, які раніше мені подавалися не зовсім моїми, може бути. Ось. Апроч этих поэтов, поэток и поэзии, непосредственно слову у самих вершах, я так само
дазволіла сабе нейкія замежныя мовы. Я маю на увазе, ёсць адзін верш па-англійску, і у некаторых вершах ёсць цытаты на іншых мовах. І трэці момант, гэта, напэўна, такая, не заўсёды вінаваці такой часам адкрытасці, нейкай распранутасці нават, але тут яна іншага кшталту. Мне здаецца, тут прысутнічаюць такія відыць, як я не хочу казаць это слова, мне не падабаецца, але дзе я не спрабую нават прыхаваць нешта метафорамі, не вышукваю нейкай такой літаратурнай мовы, а бяру слова і тэкст, як ён ёсць, і пішу яго. І мне, канешне, было з аднаго боку даволі страшна гэта рабіць, таму што я не ведала, наколькі гэта можа лічыцца тады паэзіяй, і я не ведаю, напэўна, шмат у якіх творцаў гэтае пытанне заўсёды уздымаецца. Але часам, калі ты пачынаеш становішся на нейкую сцежку, на якой ты раней не стаяла, то гэта асабліва так хвалюе і перажываеш, не скажаш, што это проста размова. Што новага? Дякую. Максимум почитаєш, так? Я повибирала промову. Я не сыходжу, я еду в канцовую. Магчыма, таму мне так цяжка ў мове знайсці адпаведнік, узяць за аснову галосны і зычны, каб выбудаваць афарыстычны выраз на маіцы футуры, вызначае характары звычкі, для нас жа знак дэманічны. У панядзелкавым ранку з чырвоным анёлам яна салодка спявала пра тое, якая мы пара, прыгожая пара, і сэрца растала, і розум забыўся, што анёлы не носяць чырвоных убораў, тым больш панядзелак, у іх заўсёды выходным. Тэрапеўт кажа, трэба менш рацыяналізаваць. Маці кажа, трэба перастаць сябе ламаць або шкадаваць. Сяброўка кажа, трэба проста вымкнуць радыё і не корпацца ў прычынах, крыніцах і гэтак далей. Іншая сяброўка кажа, сумаваць і плакаць нармальна. З гэтым не згодная мама і першая сяброўка, але згодны тэрапеўт. І толькі тата нічога не кажа, нават у маіх снах, дзе ён з'яўляецца гэтак жа рэдка, як было пры жыцці. Паветраны змей і птушка сустрэліся неяк у небе каля воблака нумар 5. Птушка подумала, вось ён мой альтер-эго, а паветраны змей сказаў, што не ведае птушку, хаця яны лёталі разам ужо цэлы дзень, думала птушка. Усяго толькі дзень, думаў змей, але запрасіў такі птушку на сваю палову неба, пазнаёміў з сябрамі, і ў адказ птушка запрасіла змея на сваю палову неба. Але на 600 кілометраў не хапіла вяроўкі, і птушка сказала, давай я дзюбай яе разаб'ю. Паветраны змей не згадзіўся, сказаў, мы не выбіраем, да каго быць прывязаным, і зваліўся да ног сваёй гаспадыні, калі сціх вецер. Оля, ты уже казала про новую для тебя тему поэтов, поэзии. Я зауважила, що сапраўды это само слово, поэт, поэтка гучыць як нейкі, можна нават нейкі біялагічны від. Нейкая такая адмена істоты, якая мае свае характарыстыкі, адрозныя ад проста чалавека. Але яна жыве ў тым самым грамадстве, што і іншыя Homo sapiens, і мусіць рабіць тыя самыя рэчы, але у яе гэта нейкім інакшым чынам атрымліваецца. Вось гэта было такое самае агульнае ўражанне ў мяне, але мне здаецца, што тут як бы ўсё танчэй, насамрэч, і цікавей. Вось я хацела б ад цябе пачуць, мабыць, не толькі я, нейкае разважанне на гэтую тэму. Вось сапраўды, хто яны, гэтыя паэты, паэткі? У мяне насамрэч тут нават цэлы шэраг пытанняў паўстае,
не буду їх так шмат накидувати. Може, якось пойде гаворка, і так само усіх прошу долучатися, хто має які, може, думки, питання, тому що насамрэч, эта тема поэта и поэзии классичная, и она была настолько вычерпана калісьці і настільки довго покинутая без уваги, ці уваги тільки іранічної, як нейкі вось такі штамп, що тепер яна, коли яна по нейкім новым контексте вяртаецца, яна успрымаецца як вельмі новая. Поэзія. Наші гарады перасякаюцца рэдка, і тады паміж намі міліметры паэзіі, і выпадковыя людзі, і адзін выпадковы паэт, што не мог вызначыцца, пінгвін ён ці хто, і хадзіў зоапарк, у надзеі сябе знайсці і паглядзець на сваё затачэнне звонку, бо сэрца ягонае даўна сапрэла у скрыні з-пад абутку разам з яловай лапкай і жменей магільнай зямлі, куды ён паклаў яго па просьбе вар'яткі ведьмаркі, ці проста няшчасная дзяўчына, якая аднойчы ранкам рашыла выбрацца са свайго гета. А што ж мы з табой? Канешне, раз'ехаліся на свае кіламетры, але паміж намі ўсё тая ж паэзія, таму ніякае каханне не страшнае нам, як і расстанне. Усё ж цікава, што б ты абраў, баронячы нашыя міліметры, маўчанне, кулак або. Восень стамілася быць сабою. Цяпер яна думае, што зіма. Яе асуджаць не бяруся, такая сама. Выходжу з кіно, плятуся дадому, дарогай адрэзанай ад вузла. У лістападзе чамусь асабліва сцішна прызнацца, што насамрэч адна, што гэта надоўга і невылечна, бо лікаваць невядома што, абсцэс самастойнасці, пералом даверу і запаленне адчаю ў левай руцэ. Поўнач заўсёды была пакараннем, амаль ніхто не вітае снег, і нават у мове абледзянелым кажуць на сэрца, што не хоча хварэць, і я не хачу. Таму спыняю рэкі, дзе брудныя боты свае, мы ў порах, вогненны знак лета, паціху ў маўчанні сваім. Где-то проникнёно, там, что вы читали вершины наши. Я ось гляджу на просто на свої три питання, які я хотіла, такі три групи питань, які я хотіла задати Ользі. Але я думаю, що насамрэч презентація книги – це такий так само жанр мероприємства, які вимагає певної стислості, які просто цікаві тільки тягом нейкого певного часу, а потім всі вставляються, хто розмовляє, хто слухать, і тому треба думати про це. Я просто у мене лежить тут питання, что бы обрала Ольга як поэт, мовчать, написать, вымовить. У принципе, у яе ёсць выказванні, якія падштурхваюць да пэўных адказаў. Нават у гэтых вершах можна нават гэтае пытанне пакінуць сапраўды чытачам без адказу. І я тут задам іншае пытанне. Гэта пытанне пра драматургію. Па-першае, Ольга не толькі паэт, але і драматург. Вось мы якраз размаўлялі пра жанры, пра роды літаратуры, пра форму выказвання і пра тое, што гэтая форма насамрэч у сабе несе, чым яна ёсць. Формай, якая паэту б'е па галаве і кажа, ну напомні мяне чым-небудзь, а ты нешта даўно нічога не пісала. Або гэта тое, што свабодна, шчыра, вось так вось в такой форме выліваецца з паэта. І я хотела, каб ты паразважала пра драматургію. Увогуле, у тебе ёсць адным з вершаў радок пра тое, што гэта цытата, вядомая, антычная яшчэ, шекспіровская, так, што свет тэатр, свет не школа, свет тэатр. Вось як ты гэта складаеш менавіта са сваёй лірыкай? Твой драматургічны вопыт і увогуле гэта аб'яўленне. Свет тэкст як п'еса. Тяжко сказать, потому что я не являюсь классичным драматургом, драматургиней. И зусім я пишу пьесы, а я, як не дзіўна, да, ночі, коли меня историки спросил там на свою передачу, и меня подписали там драматург. Я вельми здивилась, и это было так
ну, нават ведаеш, як это, вот калі ты не кандыдат, ты кандыдатам называецца. Ці вогуле, наколькі гэтыя межы для цябе сапраўды маюць значэнне жанравыя, родавыя? І таму мне здаецца, што, напэўна, вось, калі я пішу п'есы, я да іх стаўлюся проста як ну, да нейкай формы высновы, але любы драматург скажа, што это, конечно, не п'еса. Ну, это тэкст. І там можа быць ідэя, але каб ён працаваў менавіта як драматургічны тэкст, там, конечно, шмат чаго не хапае. Ну, это іншы тып тэксту, хоць я яго не называю п'есамі. Таму, напэўна, хутчэй, так сказаць, што паэзія уздзейнічае на яе больш маю драматургію, чым драматургія уздзейнічае на паэзію. Драматургія мне яшчэ асацыюецца з такім словам, як сюжэтнасць чымсьці. І я магу сказаць, што таксама сюжэтнасць у паэзіі адкрыла для сябе даволі нядаўна. Ну, кстати, адкрыла, я пачала прымаць яе. І так, яна мяне зацікавіла, зноў жа гэта здарылася пасля сустрэчы з пэўнымі людзьмі, в прыватнасці з Шопе-Пашвілі, грузінскім паэтам. Вось яго цудоўныя вершы, якія, ну, яны такія гісторыі. Вось, і мне падалося таксама цікава, но яна таксама пачала дазваляць сабе такія вершы, ну, можа, гэта самі Напэўна, конечно, так, нейкае пашырэнне чыстай нейкі тут ёсць. Цытаў эпос, цытаў драматургію, але адназначна ёсць. Вось, ну, я думаю, што, мабыць, сённяшняя сустрэча, яна сапраўды спараджае шмат думак, шмат пытанняў, гэта добра, і будзе добра, калі мы сыдзем не стомленыя, а вось гэтае пытанне панесем з сабой, чытаем кнігу Вольгі, я думаю, многія тут яшчэ сапраўды свой нейкі вопыт, свае нейкія вершы проста прынесуць, магчыма, вось, бо яны нараджаюцца з такіх вось гуканняў, нейкіх судахрананняў. Гэта вельмі прыемна не выключаць вось такую магчымасць. Вось, таму, мабыць, будзем падводзіць ужо нейкую рысу. Менавіта сустрэча, магчыма, у кагосьці з прэзідэнтам яшчэ ёсць пытанне, хто ж яны паэты, якія персанажы паэты, якія твае кнігі існуюць? Рэальныя. Якія яны, якія-небудзь відавыя рысы? Імёны. Не, імёны не трэба, а вось менавіта відавыя рысы паэты. Як вызначыць? А у поэзии может быть реально? Нет, это реальных людей, которые потому что это люди, реальные люди, да. Такие потрапили. Ну, вот, чомусь у меня был такой стереотип, что если человек поэт, то в этой, ну, некоторые я могу доверять человеку. Ну, что мне научилось, что это не так. Вот, и зноў жа гэты мой калега, паэт, сказаў мне, што ну, воля не трэба, ну, гэта не знак, калі аўтаматычна не значыць, што чалавек паэт, што ён хорошы чалавек. Вот, а мне і наогул, што ён чалавек. Да, ну это і вось, так што, але мне здаецца, што, ну, што у нас такія, да, вось, ой, ну, што, напрыклад, такое, мне здаецца, ужо дакучала. Что застаецца штосьці ў паэтах ад дзяцей, што вось яны такія, ну, здольны здзіўляцца. Ну, мне здаецца, вельмі важная рыса самой заўважыць яе, паказаць камусьці яшчэ, што гэта, да, ну, такое наіўнае разуменне мовы, рэчаіснасці, але ў добрым сэнсе, не ў кепскім. І другі бок гэта, што паэты, ну, напэўна, нават, я просто хацела сказаць добрае, пасля подумала, што, ну, я не магу вызначаць, што ёсць добрае ці кепскае, тому што тое, што добра для мяне, не факт, што добра для іншага чалавека. Дык вось, што паэты, ну, свайго кшталту шаманы. І, канечне, яны мне здаецца, в першую чаргу выкарыстоўваюць альбо працуюць з гэтай магічнай функцыяй мовы, да, дзе слова гэта сапраўды, ну, што
любы тэкст гэта перфарматыўны тэкст, да, яго прамаўленне ўжо азначае дзеянне і таму гэта набліжае паэта з шаманам. Але ну так як яны быццам бы такія людзі, ну просто не зусім добра адаптаваныя да рэчаіснасці і рэальнасці, таму да, в адным з вершаў паэма я так і не пісала, што калі даводзіцца сутыкацца з нейкімі такімі простымі, ну, звычайнага пункту гледжання, там, спаўнення анкеты, там, ці часам вось паэты могуць губляцца, там, пыхцець, не ведаць, што рабіць, і вось яны могуць разглядаць звычайных людзей, наадварот, як там пішу, богі рэальнасці і рацыянальнасці. Вот, адпаведна, значыцца, паэты і паэткі, яны такія троху у іншай рэчаіснасці, нейкай паралельнай. Ну, ці могуць быць прысутныя ў ёй, забіраць у яе. Неяк так. А вось самота, гэта непазбежна для паэта, ці гэта не звязана з паэтам? Ну, мне здаецца, самота непазбежна для любога чалавека, якая думае. Ну, ты можаш быць там і фізікам, матэматыкам, і смеццяром, але калі ты думаеш, што ну, і для цябе думанне гэта частка жыцця, то ты непазбежна будзеш самотным. Ну, в принципе, чалавек не здаць. Ну, заўсёды не проста размаўляць пра новую кніжку, і мне чамусь не хацелася гэта спецыяльна называць гучным словом прэзентацыя. Мне чамусь хацелася такой размовы, і я вельмі удзячна за такія суперразумныя, прыемныя, адэкватныя пытанні. І ну, я вельмі рада, што я пагадзілася і так працавала з маімі тэкстамі. Вялікі дзякуй, што прывяла гэта, што я сябе адчувала вельмі комфортна, сидячи тут. Зрабіла большасць працы. Дзякуй вялікі, дзякуй кнігарні «Вокна», што запрасілі. Дзякуй, конечно, выдавецтву «Голіафы», які выдалі. Я справді была вельмі прыемна ўражаная такой якасцю. Заўсёды прыемна трымаць у руках прыемную новую кніжку, асабліва калі і хачу таксама падзякаваць Жанне Гладко, якая наша беларуская мастачка. Яна зрабіла фотаздымак і пасля зрабіла вокладку. Ну, фотаздымак рабіўся не для вокладкі асобна, але потым яна вырашыла менавіта такое аформленне прапанаваць. Ну, я не стала быць супраць. Вось. Так што дзякуй вялікі, і напэўна хочу сказаць, што будзе у нас яшчэ одна, ну, у мяне размова 24 сакавіка у месцы кніжная шафа, так што калі ласка, калі хто будзе мець магчымасць прыходзіць. Таксама там будзе не толькі гэтая кніжка, таму што я не чытала вершы з гэтай кніжкі, там будуць вершы розных гадоў. Вось. Мне нават хацелася прыдзеліць размову далі. Ну, мы подумаем, да, может быть, калі организаторы не супраць. Я да. Так што частка другая, тады наперадзе. Дзякуй вялікі. Яшчэ раз дзякуй, што прыйшлі.